Тыдзень мінулы, як і той, што надышоў, у беларускай культуры праходзіць адназначна пад знакам тэатру. У верасні скончыўся міжнародны тэатральны фестываль «Белая вежа». Галоўны прыз фестывалю з'язджае ў Кіеў. Найлепшым журы прызнала спектакль Мікалая Куліша «Як загінуў Гуско» кіеўскага акадэмічнага тэатру «Лялек». Сёлетні 23-й фестываль «Белая вежа» узбагаціў фармат спектаклямі для дзяцей, але адмовіўся ад вулічных шоу. Дзеці ўносяць у гэтую праграму гэтага года новы нейкі эмацыйны накал. І таму я з гэтага вельмі цешуся. На жаль, у гэтым годзе не было вулічных прадстаўленняў, якія заўсёды збіраюць гаражан і гасцёў горада. Але ўсё, што шмат таго, што я бачу у зале, мае сапраўды высокую якасць. Высокай якасці 26 спектакляў ад 25 тэатраў на 8 мовах. У праграме фестывалю 10 краін. Драматычныя, лялечныя, пластычныя і моладзевыя. Але з-за недахопу фінансавання ўжо толькі на закрытых пляцоўках. Хоць вулічныя спектаклі самая папулярная фішка Белай вежы збіралі сотні гледачоў на галоўнай плошчы гораду. Сёлета не было бясплатных паказаў. Затое былі паказы ў фармаце HD, балет «Кармен» ды пастаноўка «Гамлет Кембербэч», абодва спектаклі з Лондану. Тым часам спектакль «Пераможца» – гэта украінская класіка. Аўтар быў рэпрэсаваны і доўгі час забаронены, а п'еса пра лёс малога чалавека адначасна сугучная і з чэхаўскім ціхім гуманізмам, і з звірам сучасных украінскіх падзеяў, калі ўсё, што здавалася надзейным і сталым, руйнуецца і гіне на вачах. Тым часам у сераду 20 верасня спектаклем «Христос приземліўся ў гародні» паводле раману Караткевіча распачнецца 15-й міжнародны фестываль студэнцкіх тэатраў «Тэатральны куфар». У Менску аматарскія калектывы пазмагаюцца за гран-пры фестывалю «Вялікі куфар». А пакуль студэнты ставяць Караткевіча, на прафесійнай сцэне ў Магілёве паявіўся Быкаў. Прычым упершыню. Каміля Хусаінава на тэатральным форуме «Март-Кантакт-2018» прапанавала гледачам настолькі ўдалы эскіз спектакля, што атрымала прапанову паўнавартаснай пастаноўкі. Занятыя выключна маладыя акторы, якія да няпростага тэксту Быкава дадаюць і свае рэфлексіі. 1,5 гадзіны жах рэпрэсіяў і поўны аншлаг у Магілёве. Прэм'еру наведала Вольга Васильева. Тэма курапатаў цяпер і на тэатральных падмурках. Магілёўскі драматычны тэатр распачынае сезон спектаклем паводле апавядання Васіля Быкава «Жоўты пясочак». Ну, это тема про свободу личности. Она всегда будет важная. И она важна для меня в принципе. Если нет внутренней свободы, то не ты отвечаешь за свою жизнь. Пастаноўка маладой рэжысёркі па-беларуску. Жанр спектаклю «Плач 6 голосов у одной дзеі». Мы пытались сделать так, чтобы какие-то личные темы, которые волнуют ребят, чтобы они являлись двигателем их энергии, скажем так. Андрей Корзан грае ролю НКВДшніка, які вязе зняволеных на расстрэл ва ўрочышча Курапаты. Ну, ось вам трэба застрэліць 127 чалавек. І што вы будете рабіць? І гэта ваша праца. Ну, вы з гэтым нічога не можете зрабіць. Трэба і ўсё. А чего это терпели? А чаму вы ўсё гэта трывалі? Гучыць пытанне са сцэны. Але кожны на яго адкажа сам, ужо за сценамі тэатру. Мы тоже люди такие же, как и они. Вот. И очень сложно сказать, как бы мы себя повели. И поэтому здесь, конечно, здесь не укор какой-то, не обвинение, а попытка понять и поставить себя хоть немножко на это место. Квіткі на першыя паказы раскупілі задоўга да прэм'еры 14 верасня. Цяпер трапіць на пастаноўку «Жоўты пясочак» можна толькі ў кастрычніку. Вольга Васильева, Магілёў. Что у нас там далей по плане? Далей па плане у нас пераход да зусім іншых тэмаў. Я проста вось прызадумалася, таму што пытанні, якія ставіць Быкаў, ўсё ж такі настолькі актуальныя, што цяжка як бы не адрэагаваць. Я слухала і думала, па-першае, што хачу, відаць, паглядзець, хоць тема сапраўды вельмі складаная, а па-другое, што вось ёсць аўтары, якія ўмеюць пісаць так і на такія універсальныя тэмы, якія застаюцца актуальнымі, нягледзячы на тое, што змяняюцца вось акалічнасці, а ўсё адно як бы хочацца і чытаць, і думаць, і рэфлексаваць. Вось С Быковым такая
быкаў у нас такая такі. ёсць так. Ну, не ведаю, ці назваць гэта можна праблемай, што калі яго прачытаеш ва ўзросце крышачку ранейшым за тое, як трэба чытаць, у цябе на ўсё жыццё застанецца памяць, таму што моцныя вельмі тэмы ён уздымае заўсёды, якія ў галаве застаюцца назаўсёды. Крышачку раней ты маеш на ўвазе падлеткавы ўзрост, падлеткавым так? узросце, калі яго прачытаць, то І ты часамі... гэта раеш, так? Наадварот, можа, якраз такі не раю, таму што уражвае настолькі моцна, што нават псіхіка можа змяняцца ад таго, наколькі глыбока і, ну, не ведаю, экзістэнцыянальныя такія тэмы ўздымаюцца. Ну і вось, як бы і ад гэтай тэмы ад Быкава лёгка перайсці ў любую фактычна беларускую тэму, таму што ён вельмі глыбока закранаў і аналізаваў беларускую ментальнасць. А пытанне вось да цябе, Ігар, такое наўскідку, як ты думаеш, чаго не хапае нам нашай беларускай ментальнасці? Нічога сабе пытанне. На 2 хвіліны можна тут адказваць. Ну, давай, твой адказ. Так вось мой адказ, як бы я пра гэта часта думаю, ён супадае з тэмай наступнага майго рэпартажу, гэта пачуццё гумару і іронія, якога абсалютна дастаткова у майго наступнага героя. Яго называюць самым знакамітым беларускім дызайнерам. Ягоныя працы знаходзяцца ў Лоўры. Ён першы прадставіў Беларусь на Алімпіядзе сучаснага мастацтва. Знакаміты дызайнер хто? Канешне ж, Уладзімір Цэслер. Адкрыў персанальную выставу ў Гарадзенскай галерэі ў Майстра. Яму слова. Художник, который что-то делает, к тем работам, которые он уже сделал, он уже охладел там давно. А нравятся только те, которые делаешь сиюминутно. А уже эти, это как факт того, что было. Так что, ну, для меня они огромные. Выставка называется «Плакаты, маечки», и поэтому мы решили выставить плакаты и майки. А собирали, у нас в наличии было множество разных работ, и мы сами собирали местами концептуально, местами просто очень классно сочетающиеся плакаты. Это можно увидеть, когда вы посетите нашу выставку. На выставе больш за 20 плакатаў, 2 арт-аб'екты, а перадусім сапраўды слынныя маечкі ды паштоўкі аўтарства Уладзіміра Цэслера. Гэта класіка, арт-аб'екты «Усмешка Макдэвіса», «Зазірні пад крышачку», плакаты «Лампа-рубільнік» ды «Свежий друк», а таксама новыя працы, якія іранічна адгукаюцца на сённяшнюю рэальнасць. Плакат «Алімпіада 2018», дзе замест алімпійскіх кольцаў таблеткі. Праца «Сцяна», дзе ў вялікай кітайскай сцяне выраслі вежы Крамля. Ці экспарт апельсин з налепкай «Менск». У невялікай галерэі знайшлося месца і для чорнага пакою з паметкай 18+, дзе размясціліся самыя пікантныя творы майстра іроніі і эпатажу. Выстава будзе доўжыцца па 15 кастрычніка, а ўсе наведнікі могуць паўдзельнічаць у конкурсе і пазмагацца за права валодаць плакатам «Бычкі ў тамаце» з подпісам аўтара. І калі Уладзімір Цэслер прадстаўляе Беларусь у Лоўры, то на іншым аўтарытэтным форуме сучаснага мастацтва «Біенале» ў Венецыі нашу краіну прадстаўляў мастак, які бачыць свет больш беларусацэнтрычным. Больш за тое, крытыкі сцвярджаюць, што на ягоных карцінах наш тыповы нацыянальны характар, то бок нашая ментальнасць крыху сумная, задумлівая, засяроджаная і самотная. Так бачыць Беларусь мастак Валерый Шкаруба, хоць людзей мастак не малюе практычна ніколі. 22 карціны, якія хутчэй можна прыняць за фотаздымкі, бо яны ўражваюць сваёй натуральнасцю і дэталізаванасцю, прывёз у Гомель беларускі жывапісец Валерый Шкаруба. Гледзячы на іх, нібыта апынаешся ў тым самым месцы, якое натхніла аўтара на напісанне той ці іншай карціны. В белорусской природе нету ярких красок, нету броских, нету высоких гор, нету морей. Зато есть тихая, спокойная, такая мало природа, в которой немного цвета, но много задумчивости. Вот это меня больше всего и привлекает. Это я люблю в белорусской природе. Каментаваць сваю творчасць аўтар адмаўляецца. Толькі сціпла кажа, хай каментуюць крытыкі. Іншыя мастакі ды мастацтвазнаўцы ў сваю чаргу заўважаюць. Шкаруба – стваральнік уласнага стылю. Чалавек сапраўды сам сябе стварыў, і ў кантэксце нашага нацыянальнага мастацтва ён стварыў абсалютна пазнавальны аўтарскі стыль, а дакладней можна сказаць, што ён стварыў свой краявід, свой адметны. Ахінуцца ў атмасферу прыгажосці беларускіх краявідаў у выкананні Валера Шкарубы можна ў Гомельскім палацы Румянцевых і Паскевічу да 30 верасня. Ганна Вашченка, Белсад.
А вось людзей маляваць часам хочацца проста з натуры, як, напрыклад, героя наступнага майго сюжэту. Гарадзенскія старыя фарныя могілкі, бадай самыя цікавыя і самыя каштоўныя Беларусі, прынамсі, калі казаць пра могілкі свецкія. Унікальныя 100гадовыя надмагіллі, якія маглі б стаць беларускім адпаведнікам віленскіх росаў, паціху руйнуюцца. Дзяржава паставіла могілкі на баланс гарадской ЖКХ, ды на гэтым клопат уласна і скончыўся. Але дзе заканчваецца дзяржава, там пачынаецца чалавек. Андрэй Будранкоў, перакладчык-экскурсавод, у вольны ад працы час вырашыў заняцца упарадкаваннем і аблічбоўваннем могілак, каб памяць пра памерлых адпавядала тут гордаму статусу Беларусі як цэнтру Еўропы. Андрэй займаецца праектам абсалютна сам і за ўласныя сродкі. Ёсць фундамент, гэта сайт Graves.by, ён у вольным доступе, за ўласныя сродкі я яго трымаю. І ёсць прылада на андроідзе, якая дазваляе зрабіць фатаграфію і дакладна зняць коордынаты. У Фейсбуку ёсць суполка, зроблена была мерапрыемства, хтосьці лайкнуў, хтосьці захварэў, так здараецца. Мы спрабуем унесці гэтыя могілкі ў спіс ахоўваемых, каб ім надалі статус гісторыка-культурнай спадчыны, але, на жаль, гэтыя захады пакуль не маюць вынікаў станоўчых. Адзіна толькі грамадскасць звярнула большую увагу на іх, і ўсё часцей і часцей экскурсіі туды ладзяцца. Экскурсіі ладзяцца, а тым часам на заклік Андрэя далучыцца да прыборкі і ўпарадкавання адгукнуліся пакуль што толькі нашыя журналісты. На платформе Талака на праект прыборкі і аблічбоўкі удалося сабраць зусім няшмат, а гарадзенцы пакуль не спяшаюцца на дапамогу з секатарамі і граблямі. Хоць Андрэй неаднаразова запрашаў ахвочых памагчы ў ачыстцы старых могілак ад зарасцяў ды смецця. Усю тэхніку, якой карыстаецца валанцёр, ён купіў за ўласныя сродкі. А мэта Андрэя спачатку ачысціць, а потым зрабіць з дапамогай сервісу Google Maps геалакалізацыю абсалютна кожнай магілы.